Дык што цябе прывяло да думкі таго, што ты павінен гуляць у Elden Ring? Настолькі, што ты бярэш мой Xbox зараз пасля запісу. Гэта зараз пачынаецца. Так, кат, пагналі першы гікаўскі пісаць. Калі вы пачалі глядзець адсюда, ведаеце, што у нас ёсць эксклюзіўная частка для патрыёна, у ёй мы распавядалі нашым элітарным патронам пра найлепшыя стравы, да, лепшую закусь пад бухло і што ў нас там з нашымі эсэ. Так, так вось, што мяне натхнула. Напихнула. Напихала. Я не ведаю. Напихай табе маленне. Слухай, я сидзеў сёння, глядзеў нейкі відос по Dragon's Dogma другой. І я такі, я хочу што-небудзь пагуляць цікавае, але я не хочу нічога набываць. Вось. Бо на дадзены момант, ну, я згадаў, што ў тебе ёсць Elden Ring, я табе адразу напісаў. І вынік я забіраю себе Xbox пасля запісу. Таму што мы не разабраліся. Не, яксці можна даць табе мой аккаунт. Яксці можна, але там трэба, мне здаецца, пагугліць. Ну, кароч, мне Xbox зараз не трэба, таму бяры. Так, мне яго не несці 5 кілометраў. Улічваючы тое, што я ў цябе спіздзіў Joy-Con ад флешку. У Польшчы. Я забыў яго ў Польшчы. Пачакай, у сэнсе флешку. Якую флешку? Ты ж мне даў яшчэ флешку з гэтага, з свіча свайго. Я даў табе флешку? Да. Ёп. Вось, кароч. Ну ты, тыпу, як я разумею, зусім не карыстаешся зараз свічом. Слухай, я недавно думаў над тым, каб яго ввогуле прадаць, але я такі, за 200 баксаў? Ну да, гэта мне манек. Ты калі, чувак, ты калі вырашыш яго прадаць, скажы мне. Просто. Чаму? Таму што я хачу просто... Ну, хаця, бля, у тебя ж не гэта, не OLED, да? Не, конечно. Ну окей. На той момант ён яшчэ не выйшаў, мне падаецца, калі я яго набываў. Ну да, да. Ну вось. Але Switch гэта вельмі выдатная кансоль, як першая кансоль. Так, я не карыстаюсь, але набываць. Ты Xbox-ам амаль не карыстаешся. Здрасце. Ты колькі часу ім не карыстаўся? Ты толькі зараз пачаў гуляць у гульні. Мне здаецца, у першы раз... Дядька, я месяца 4 уже на ім сижу. У мяне стула нема дома. А гэты з грэлкай. Ну, Baldur's Gate запускаешь. Я думаю, ты толькі на бутэлькі сядзіш. Не. Чаша чашу. Ну, вось. І яшчэ ведаю, што я зараз думаю, я на поўных шчах думаю аб тым, каб набыць сабе... Поўна яшчэ, гэта тое, што табе Горбач сказаў, калі з табой пазнаёміўся. Хіба Горбач? Горбач. Гэта вельмі Павел Горбач, які поэт наш беларускі. Мы калісьці... Што там быў? Пан стендап, мне здаецца, гэта. Так, пан стендап прыязджаў. Вось. І калі ён забачыў упершыню Вадзіма, першае, што ён яму сказаў: «Ебать ты тлусты». Добра. Ну, дык вось. Дзякуй, што нагадаў. Я забыў, аб чым я казаў. Вось, я зараз хочу сабе набыць 5-ю PlayStation. Ну, каб гуляць у Чалавека-павука. Не, каб выключна гуляць у другога Helldivera. Чувак, насамрэч, ты б сабе лепей у гэтым не тое, каб я анти-Sony Boy, PlayStation хейтер і гэтак далей, улічваючы тое, што ты мантыруеш падкасты, улічваючы тое, што, ну там, тыпу, прышпільна было б, калі ты пачаў займацца. Я не хочу сядзець на вінде. Ну да, факт, канешне. Вось, тыпу, ПК, ну просто... Так, дзядзька, але колькі мне трэба будзе на ПК? Вядома. І колькі на PlayStation? PlayStation на дадзены момант, цифровая PlayStation каштуе 450 евро. Вось. ПК, які падыходзіць больш-менш пад канфігурацыі Helldivera, ён каштуе ад 900 евро. Ну так. І я такі... А я не ведаю, слухайце, можна там падлучыць... У каго ёсць 5-я PlayStation, ці можна падлучыць клавіатуру? Таму што яны афіцыйныя клавіатуры і мышы выпускаюць. Але гемарой. І нема браузера. Не, ну для гэтага ў мяне ёсць Xbox TV. Ну так, мне здаецца, ведаеш, лепшая прыставка для твайго тэлевізара зараз гэта Xbox.
Ну, типу, прыстаўка, як типу, вось ведаеш, як гэта смарт-прыстаўкі, які там ад Xiaomi, хуёмі, вось гэта ўсё. Яны, типу, функцыяналам яны тыя ж самыя, але, типу, ты яшчэ можаш і ў гульні, і там умоўны Xbox Series S каштуе зараз па зніжках там 239 евро, ці 250. Зараз будзе... І ён каштуе танней за Switch. Так, там, типу, праз, я не ведаю, зноў пачнуцца якія-небудзь знічкі, я не ведаю, там зноў Дзень незалежнасці Літвы будзе. Трэці. Ну, ці шосты, я ўжо не ведаю, колькі... Не, ну, слухай, хутка Пасха. Я колькі разоў не пытаў, а якое сёння? Ты сёння ж свята нейкае? Чаму ўсе не працуюць? Такія, Дзень незалежнасці Літвы. І, типу, мне гэта адказваюць кожны раз. Я такі, колькі іх? Але гэта раз'ёбна. Вельмі раз'ёбна тое, што проста... Атрымліваецца гэта. Да, Максим. І мне вельмі прышпільна тое, што... Ну, ведаеш, калі ты пражыў у Беларусі ўсё жыццё, і ты памятаеш, ну, типу, вось ты дзень незалежны, не дзень волі, як у нас святкуюць 25 сакавіка, вось, дарэчы, у панядзелак ці што. Вось, калі дзень незалежнасці Беларусі, я не памятаю, 3-го... Я ўжо не памятаю, чаго. Окей. Ну ладно, ты зразумеў. Кароче, у нас гэтага ніколі не святкавалася. Насамрэч. Яшчэ там, типу, ну, магілёўскі мяне зараз зразумеюць, у нас ёсць дзень горада, які там рэальна увесь горад, блядь, святкуе. Ты быў калісьці на дні горада ў Магілёве? Да? І гэта вельмі прышпільна, гэта там горад майстроў і ўсё такое. Вот мне з дзяцінства ёсць гэтая асацыяцыя. Для мяне у гэтым нічога дзіўнага, таму што з дзяцінства я быў і на славянскім базары. І, ну, гэта літаральна тое ж самае. Магчыма, я ніколі не быў на славянскім базары. Ну, гэта плюс-мінус тое ж самае. Дзень незалежнасці ў Літве, ці вось, напрыклад, калі я не памыляюсь. Казюкас быў недавно. Казюкас гэта кірмаш, просто звычайны кірмаш. Вось, вясновы, адразу пасля масленіцы. Вось, і тут усё ператвараецца вось якраз у горад майстроў, усе прадаюць ежу, усе нешта там, ведаеш, нехта спявае, нехта там танцуе, нехта шашлыкі смажыць. Калі вы хочаце набыць нейкую гарбатку за 30 евро, то гэта вам туды. Так, ці, напрыклад, набыць сабе шкарпэткі. За 40 евро. Так. Не, ну так, канешне, кошты там просто... Кошты, так. Мать твою, я просто... Але ж і колькі каштуюць месяцы для гэтых саміх майстроў. Так, мы вось з дзяўчынай маёй, яна якраз прыязджала, і так атрымалася, што яна патрапіла на Казюкас, і мы паехалі просто, ну, типу, я паказаць, што гэта... Ну, зноў-такі чалавек з Віцебска, і рос у Віцебскі, яна ведае, што гэта такое, для яе нічога звышнатуральнага ў гэтым няма. Але, канешне, калі паглядзець на кошты, там вось там, типу, шалі прадаваліся літоўскія, ну, типу, з нацыянальным арнаментам, яны з шэрсці нейкай былі зроблены і гэтак далей, і ён там каштуе 60 евро. І ты такі, а хто гэта набывае? І стаіць шмат людзей, якія стаяць побач гэтымі ларкамі, і я не бачу, каб нехта нешта... Набываюць мелач розныя, набываюць кубкі, набываюць... Ну, слухай, ну ты знаешь, мне падаецца, большасць прыходзіць просто паглядзець, пахаваць. Да, паглядзець, пахаваць і гэтак далей. Вось туды, калі ты па праспекту Гедыміна пройдзеш, там же вось першы пачатак, да, вось там ідзе гэты праспект, і ён перакрэсліваецца з вуліцы Вільняус, там, дзе беларускі дом знаходзіўся. І далей там за Макдональдс... Знаходзіўся? Не, ён уже не там. Ён уже... Ну, там музей Луцевіча застаўся. Ну, кароче, гэта іншы расповед, як там у іх усё атрымалася. І атрымліваецца туды далей, як ісці да Макдака, вось мы там, калі пісалі «100 што за жыццё», мы заўжды ў гэты Макдак хадзілі. Там стаіць дахіра ларькоў з ежай, з рознымі стравамі. І літоўскімі стравамі, просто з шашлыкамі, нейкімі з блінамі і гэтак далей. Вось, і тыпу там вось патусіць рэальна прышпільна. Ну, мне казалі, што, ну, з цэнамі, з коштамі ў 30 евро я перагнуў, таму што мне казалі, што шашлык там каштаваў, добры шашлык, 12 евро порцыя. Ну так. Ну, тыпу, гэта як замовіць з Мідбастера кілаграмовы бургер. Ну, слухай, калі ты зніжку зловіш, то 2. Ну так. Ну, короче, все равно. Па зніжкі стандартны чизбургер у Мідбастері каштуе 5 евро. Просто, напрыклад, як гэта ў Магілёве было зроблена. У Магілёве, калі ідзе горад майстроў, ось там дахіра страў, яны ж увесь цэнтр горада абвяшчалі, я не ведаю, як зараз, таму што я там 4 гады не быў у Беларусі. Яны абвяшчалі вольную эканамічную зону, і тыя гандляры, якія ў ёй знаходзяцца... Там зброі гандлявалі. Не, яны не плацяць падатак. То бок яны адразу ўсё сабе клалі. І гэта дазваляла рабіць больш-менш зразумелыя кошты. То бок там зразумела, што яны арандуюць месца,
Але там, напрыклад, калі Ленінская была на вуліцы Ленінскай, там не трэба было бранаваць сабе месца. Ты прыйшоў, засталбіл, і ўсё, гэта твоё. Ставь стол, гандлі чым хочаш. Мне падаецца, спортбар такі з'явіўся там. Бля, ты ведаў, што ён да сіх існуе? Ну я ўпэўнены, што ён да сіх на цэгле стаіць. Я ўпэўнены, што ім да сіх бухаюць толькі студэнты, таму што там гэта як і у не ідылія, як это мадэрн, вось, да, мадэрн гэта прышпілі. кеглі з півам, вось гэтая 5-літровая, стона. і ты просто у слюні выходзіш Аліварі, белае золата. Господі, як я хочу ў Магілёў студэнцкія гады. Да. Гэта такі прышпіл быў. Не ведаю, А такая шаверма там студэнцкія гады з Магілёвам, вось у мяне не было асаблівай любові да Магілёва ў студэнцкія гады, таму што я ў ім нарадзіўся, я ў ім вырас. А ты вельмі шмат сяброў у гэтым знайшоў у інстытуце? Не, ніводнага. А я вось знайшоў. Ну, На курсмене у мяне былі людзі, з якімі я ўвесь час тусіў. Просто з табой мы пачалі камунікаваць ужо значна пазней, як мы з табой. Не, слухай, мы камунікавалі ў інстытуце. Крыху, зусім крыху. Так. Мы былі знаёмы, але мы з табой пачалі камунікаваць толькі ў Вільні. Так. Таму, калі вы чулі нашы расповеды пра тое, як ствараўся падкаст, што мы пазнаёміліся ва ўніверсітэце мы з ім палілі разам проста. Мы нічога адзін пра аднаго амаль не ведалі, такі, ой, Вадзім. Мы з ім бачыліся на курылцы, калі мы хацелі паліць, і на святах розных. Не, яшчэ на гэтым, калі нас выкліківалі ў дэканат за пропускі, калі нам галаву делали, памятаеш, раз у месяц у нашым універы у нас была такая дошка, куды вывешвалі вывешивали прозвішча і ініцыялы чалавека і яго групу, дзе ён навучаўся, і там тыпу не дапушчаны. І тыпу не дапушчаны да экзаменаў, 250 гадзін прапушчаны і так далее. Я памятаю, што я быў на першым месцы, а ты на другім. Дзесьці ёсць фотаздымы гэтага. І там яшчэ было напісана тыпу кандыдаты на адлічэнне. Ой, так, але 4 гады. Я опять адвучыўся. Вось. Бо я в старой праграме просто навучаўся. Я дакладна памятаю, што у той момант, калі я ўжо прыйшоў ва ўнівер, тебе маглі адчысліць толькі з-за таго, што не плаціш. Ты не плаціш. Так, таму што тады вось калі прыйшоў Башкоў, ён жа прыйшоў, была плошча. Была плошча, быў разгон нашага універсітэта, потым адразу ў 2010-11 адтуль быў масавы сыход усіх настаўнікаў. І просто гэта вельмі складана паверыць. Ты бачыў наш універ у той момант, калі я навучаўся на 4-м курсе, а ты на 1-м, і акрамя нас амаль нікога не было. І там на курс старшай мяне 2 групы было. І ты выходзіш пасля пар і нікога няма. І у цябе цалкам пустыя карыдоры. А калі я прыходзіў навучацца ў наш універ, там немагчыма было праталкнуцца фізічна. Таму што калі, па-перша, нас навучалася 2 смены, і на кожнай смены на нашых 3 паверхі, колькі у нас там аўдыторый было, 10 аўдыторый, груба кажучы. Не, ты што, там было шмат. Там у канцы, каб ты разумеў, зрабілі аўдыторыю ўжо на чардаке. Так яна там заўжды была. Яны зноў яе там просто... некалькі было. Так. А ты не памятаеш, напрыклад, што у нас там буфет быў наш асабісты. Так зараз там таксама ёсць. Магчыма, зараз яны зрабілі. Але калі вось адбыўся разгон універсітэту, то на 3 гады цалкам закрылі набор новых студэнтаў. І праз гэта універ просто перастаў прыносіць грошы. Таму што там толькі платнае месца забяспечвалі яго. Гэта ўсё вельмі складана. Я чамусьці, у мяне дзіўны такі ўспамін, тое, што Мы ж першы гікаўскі павінны пісаць, я забыў. То мы нешта накідываем, давай, добра. Так вось, мой апошні ўспамін пра універ, гэта я чамусьці памятаю, што я вельмі мала там быў на 4-м курсе, у самім універе. Але чаму, я не разумею. Таму што першыя паўгады ў цябе ідзе начытка. Практыка. У цябе першыя паўгады гэта начытка перад госамі, а потым у цябе паўгады практыка. Я нават не памятаю, як я госы здаваў. І семінараў няма. Ой, так. Толькі лекцыі. І на іх ты можаш не хадзіць, таму што цябе за гэта нічога не рабілі. Я гэтымі карыстаўся. Хутчэй за ўсё. Якаясьці кара была толькі за тое, што ты семінары прагульваеш, але пры гэтым, калі ты закрываеш усе хвасты і ўсе кантраліруемыя працы здаеш, усё, похеру, цалкам. То так. Вітаем, сябры! Першы гікаўскі, 54-й ці 55, я ўжо дакладна не памятаю, я ўжо
Да, я уже давно заблытаўся. Лайк, шэр, патрыён, можна занесці грошыкаў, можна яшчэ у нас набыць якую-небудзь інтэграцыю. На жаль, гэтага ніхто не робіць. Вось, таму што што? Вы можете стаць першымі. Да, беларускамоўныя падкасты нахуй нікому не трэба. Што? Пачынаем? Слухай, мы 2 выпускі таму размаўлялі про такую тэму, як пераклад Baldur's Gate на беларускую мову. Так. І ў мінулым выпуске мы чамусьці не ўзгадалі аб тым, што пан Зміцер ці AK маленькі Зянон так, дарабіў пераклад Baldur's Gate на беларускую мову. Так, і калі нехта яшчэ яго не бачыў, вы можете перайсці ў яго Twitter-аккаунт. Я думаю, што мы просто заставім спасылку на твіт, дзе ёсць спасылкі на спампоўванне гэтага пераклада. Яшчэ у цёмным лёсе можна паслухаць аб тым. Мы як заўжды фантом на піары майці бараду за тое, што я уже насамрэч што ён ёсць. Я уже насамрэч не ўпэўнены. Нам казалі, што ці ён нам занес грошы, ці мы яму грошы занеслі. Але там адзін той жа яшчык з грашыма туды-сюды носім. Гэта ж гэта з 3 талерамі манетамі. Вось. Ну што, учора было вельмі огненны дзень. Так, усё, давай. Учора калі што 22-го было. Так. Ну што, SpaceX хоча... Да, давай крышачку пачнем з табой з палітыкі, таму што мы ж гікаўскі падкаст. Таму што Ілон Маск. Да, гэта вось прарасійскі і ўсё вось гэта. Ну, тыпу, ён жа з Пуцінам на кароткай наге. Ён шчэміць украінцаў і гэтак далей. На адным яшчыкі сидзеў. Да. На адной бутэлькі, блядь. Так сказаць, у адзін яшчык сралі. Один дыпламат. Дыпламат. Я забыў просто слово дыпламат. Да. SpaceX распрацоўвае сетку спадарожнікаў. Секту. Что тут казаць, слава Бафамету. Глядзім эсэ пра сатанізм, калі яшчэ не глядзелі. SpaceX распрацоўвае сетку спадарожнікаў шпіёнаў для амерыканскіх разведвальных службаў. Яны заключылі кантракт у 2021 годзе на суму 1,8 мільярда чаго, правільна, беларускай талеру. Вось, з нацыянальным управленнем военно-касмічнай разведкі ЗША. Што ты пра гэта думаеш? Ну, слухай, я здзіўлёны тым, што... Гэта не было раней зроблена. Так, што гэта з'явілася, ну, толькі з'явіцца. Просто што гэта не зрабілі. Мяне не тое, што Ілон Маск працуе там на разведку США, на выведку США. Нехта здзіўлены тое, што мільярдэр, у якога ёсць касмічная кампанія. Буйны бізнес заўжды афіліраваны на краіну. Паглядзіце на Кухабая, ну, камон. У любым выпадку, тыпу, гэта, тыпу, і Microsoft працуе, і Apple працуе. Магчыма, мы на Літву працуем. Так, як, да. Вільня, літоўская. Конечно. Я хацеў сказаць нешта, блядь, жыве Вільня? Да, ці слава Вільня, але я не ведаю, які нацыянальны край. Я ведаю толькі Саюдзіс. Але Саюдзіс мала мее дачынення да... Ну, добра. Просто вельмі дзіўна, што людзі, гэта ўсё выйшло у Reuters, і людзі пачалі ў Твітары пісаць, кідаць спасылку на гэта тыпу расследаванне, што Ілон Маск цяпер вось не хапае на вас Сноудена, які бы зліў інфармацыю пра гэта. Але слухай, хтосьці яшчэ ў 21 стагоддзі здзіўлены таму, што цікава краіна следзіць за сваімі і за чужымі? Так, мне просто вельмі дзіўна, таму што раней усе гэта спадарожнікі запускала NASA. Наколькі хутка SpaceX аджала рынок у NASA, што яны зараз запускаюць і звычайныя спадарожнікі, і спадарожнікі шпіёны. Наверх яны яшчэ запускаюць свой Starlink, і яшчэ наверх яны збіраюцца вазіць касманаўтаў на МКС. І ўжо возяць. Тыпу, іх уже калі не памыляюся, былі спробы гэта рабіць. Вось. І тыпу, штучных запускаў у іх болей, і ў іх свой касмадром распрацаваны. Тыпу, яны... У іх уся платформа, пляцоўка пабудована пад тое, што ўжо, тыпу... Усе спярдаляем у космос. Так, ну, канешне, не, але просто вельмі дзіўна, што NASA увогуле будзе збірацца рабіць, калі Ілон Маск скажа, што NASA цяпер ён,
Футболки продаваць. Ну так, трэба гэты расійскі як Роскосмас у іх же гэты чувак, якім я не памятаю, як Рагозін? Ён ім кіруе і піша вершы пра розную гэта Рагозін. Да, пра розную зусім лухту і тыпу настолькі неталенавітая. Мне здаецца, што чалавек, ведаеш, вось есть гэтыя сервісы онлайн падбора рыфмы, ты слова піша, ён табе рыфмы на яго выкідвае. Мне здаецца, што вось ён гэтым карыстаецца. Існуе ChatGPT, можа, ён там уже пачаў, не? Ён забанены ў Расіі. Сур'ёзна? Да, яны там толькі праз VPN ён працуе. Нечага дадаць? Няхай. Слухай, у любым выпадку гэта беспадарожнікі нехта запусціў шпіёнскі. Ну, тыпу... Мне больш здзівавала... NASA, SpaceX, Роскосмос, похер. Мне падаецца, Кітай уже давно запусціў. Кітай. Адны беларусы ні струка не запускаюць у космос. Не, ну слухай, там же недавно быў нейкі запуск. Так, Беларусь афіцыйна збіраецца запусціць першую жанчыну ў космос, і гэта вельмі неверагодна, але, тыпу, 2024 год мы запускаем першую жанчыну ў космос. Спадзяюся на шатлю. Што? Ну, тыпу, не з катапульты. Я не ведаю, якія зараз там тэхналогіі, дзядзька. Ну так, да, улічваючы тое, што гэта Роскосмос робіць. 2024 год. Да, магчыма. Магчыма, ведаеш, там гэта ракета, якая на дровах ляціць. Я не сексіст. Ці на цяге Рагозіна, які ў Твіттер зайшоў, да. Што? Умкі. Шпіц белый. Бляха. Вось. Да прызнання экстрэмісткімі засталося 3, 2, 1. Добра. 3 жанчыны ў космосе. Вось, мяне больш здзівіла ў гэтай навіне тое, што спутнік гэта спадарожнік. Вось. Гэта мне было цікава. А остальное такі, ну, хтосьці чакаў іншага, ну, гэта цікава. Ну, так. Давай да нашага любімага. DevKit на Xbox? Так. Які выдалі кітайцам? Ой. Карэйцам. Да, яны там все надзем. Ой, нешта сёння мы сябе зарываем і зарываем. Зато без лаянкі. Спачатку 45 хвілін пра страву і бухло, а цяпер вось гэта. Да. Карэйскі рэгулятар выдаў сертыфікат на радыёчастоты для магчымага новага DevKitу Xbox у паўднёвай Карэі. Што гэта азначае? Ну, хутчэй гэта азначае, што па чутках зноў-такі гэта можа быць партатыўная кансоль на кшталт PlayStation Portable, то бок у нас яшчэ... Для тых, хто ўжо забыў, гэта экран. Для тых, хто ўвогуле не ведаў, тыпу, ну, так. Чувакі ўзялі контроллер ад PlayStation, распілілі яго на 2 і впярдолілі туды экран. Так. Вось, і яно працуе праз інтэрнэт і... Прайшлі школу экзібіт. Да, у 60% яно працуе вельмі кепска. Кароч, што? Па-першае, партатыўная кансоля зараз перагарнулі гульню, просто бягары нагамі, таму што, па-першае, Nintendo Switch прадалася лепей, чым PlayStation 4, а колькасць прададзеных PlayStation 5, ну, тыпу, за тую же працягласць часу, ўсё равно менейшы продаж Nintendo Switch, то бок гэта галоўная кансоль, мала таго, што ці таго пакалення, так і таксама гэтага. Вельмі сабе добра паказаў Steam Deck, розныя Эйсусы павыпускалі, Рогелі і гэтак далей. Ну, слухай, таксама прышпільна кажуць. Але у той жа момант, слухай, праблема ў тым, што Steam Габен выпусціў партатыўную, ну, кансоль. Так. Nintendo робіць партатыўную кансоль. А Sony зрабілі партатыўную стрымінгавую пляцоўку. Да. І калі гэта тое ж самае зробіць Xbox, ну, ніякага вельмі великого стрэдабіліці яны не атрымаюць. 100,000% не набываць не буду, нават, мне здаецца, нават абзора не пагляджу на гэта ўсё. Калі, магчыма, калі гэта будзе цалкам паўнавартасная кансоль мелкая, якая-небудзь, якая там, напрыклад, запускае нейкія Xbox-авскія гульні. Хутчэй за ўсё яны не будуць рабіць эксклюзіўныя гульні пад гэтую пляцоўку, то бок это будуць гульні, проста якія адаптаваны патчам, з парэзанай графікай, але на маленькім экране яно будзе глядзецца лепш. Тады магчыма. Парты з айфона возьмуць. Да, тады магчыма, але ну тыпу не за 400 еўра, не за 469, як гэта прадаецца зараз Steam Deck OLED, то бок... 400. Так, 369 каштуе звычайны, 469 каштуе Steam Deck OLED. І для мяне, ну, тыпу, не зразумела, на якую халеру мне трэба.
калі гэта там умоўна будзе, ну улічваючы тое, што усе спадзяваліся, што PlayStation Portal будзе каштаваць $150, а ў выніку ён каштуе 250, то незразумела. То атрымліваецца, што усе будуць зараз спадзявацца, што вось умоўна вось гэты партатыўны Xbox будзе каштаваць 250, а ў выніку ён будзе каштаваць 350, то бок даражэй, я не ведаю. Скажи яшчэ раз 50. 50? Я не ведаю, но так заўжды кажу. Як дома кажуць, то так кажу, от ебісь. 50. 50. Не ведаю. Ну, добра. Я не ведаю, як правильно. 50. 50? 50. Ну, добра. Кароч, просто каб не апынулася так, што ў нас ёсць вось партатыўны Xbox, які каштуе столькі ж, сколькі Xbox Series S. Які сэнс, незразумела. Слухай, я спадзяюся, што яны не зробяць тое ж самае, што зрабіла Sony, але ну, на дадзены момант у мяне няма ніякай такой вельмі... Ну, слухай, Microsoft, яны ж вядомыя крыху тым, што у гульнявым сегменце, тым тое, што, напрыклад, той же самы Pro-контроллер, ён каштуе €150. Так. Калі ў той жа момант у Sony той же контроллер, ну, Pro-версія, як бы, як можна лічыць, каштуе 250. То бок на €100, але, як я зразумеў, па якасці вырабніцтва ён, ну, вельмі адстае ад Elite-контроллера. Да? Так, кажуць тое, што... Я ведаю просто, што ён існуе, але ў руках ніколі не Ну, вось на ім, у некаторых гульцоў на ім пачалі аблазіць ужо по бакам вось гэтыя... Там радзінкі нейкія. Ну так, вось. Магчыма, гэта нейкі штучны выпадак, але... Xbox Elite контроллер гэта найлепшы контроллер за ўсё маё жыццё, які атрымаў у руках. Я таму баюся набываць сабе, плойку. Таму што я не ўяўляю, зараз вядома, на... нехта напіша, што DualSense нашмат лепей, усё такое. Магчыма, у мяне, ведаеш, канструкцыйная асаблівасць у руках. Дзядзька, калі сцікі не разведзены асіметрычна, у мяне не имеюць пальцы. Так. І мне ніхера не зручна. З правай рукой яшчэ больш-менш лепей, з левай рукой, калі ты, ну не ведаю, калі нехта глядзіць відэаверсію, калі ты ўніз вот так заўжды наклоняеш, ну просто ў мяне пачынаюць не мець пальцы і далоні. І тыпу 30-40 хвілін, і мне пасля гэтага трэба адкладваць контроллер, рабіць невялічкую гімнастыку рук, каб просто вярнулася адчувальнасць. Мы играли, наши пальчики устали. Так. Вось, я не ведаю, магчыма так. Вось я вельмі пакутаваў, калі граў на PlayStation 3, і я вельмі пакутаваў, калі ў мяне была PlayStation 4. Я трымаў у руках гэты... Ну не то, каб пакутаваў, не то, што... Ну да, окей, ты адкладваеш контроллер, размінаеш рукі, там хвіліна паўтары, ты можаш на новую... Просто, тыпу... Я трымаў у руках контроллер ад 4-й плойкі, і мне вельмі не спадабалось, бо ў мяне роўна тая ж самая праблема. Я не ведаю, чаму... Прычым, дарэчы, у Steam Deck гэта вырашана вельмі прышпільна, таму што ў іх вынесены вось гэтыя смачкі наверх. І у тебя атрымліваецца... Сіметрычныя, але у тебе на іх ідэальна кладуцца пальцы. І вось я не ведаю, а чаму вось ты гуляеш на Elite-контроллера, у тебя ж пад правую руку таксама знізу. Так. Я вось таксама не разумею, як гэта працуе. Так не працуе. Ну, так, і вось гэта, канешне, для мяне вельмі дзіўна. Магчыма, просто я ёбала нейка. Магчыма, нешта не разумею. Microsoft... Магчыма, мастер скрынка дрочеры. Просто. Так. Таямніца адкрылася. Не, мы Nintendo ёбы. Я ўсё ж такі галасую. Слухай, я калі сабе яшчэ і PlayStation набуду, я буду як Танос. Так. Сабраў усе. Мне толькі Steam Deck заставіцца набыць. Усе сабраў. Так. Але, слухай, я нават гугліў аренду. Але не хочу. Ну, просто, калі так, то, слухай, мець усе кансолі, гэта нармальна, калі ты сабе можаш гэта дазволіць. Ну, тыпу, калі яно не моцна б'е па карману. Ну, так, зразумела. Таму, там, напрыклад, у мяне там мой блізкі сябр Ільюха, вітаначкі, калі глядзіш, у яго усе кансолі, у яго ёсць Steam Deck, у яго плойка 5, у яго Xbox Series X, наверх яшчэ Nintendo Switch OLED і яшчэ наверх Nintendo 3DS. То бок он усё. Але камп'ютара нема. MacBook.
Ну, уже чалавек просто DevOps, типу, Просто там яго не Як вельмі можна віндой карыстацца. не вельмі шмат выбараў чалавека, яго ці Linux, ці вось. Кароч, я разумею добра гэтую канцэпцыю, калі для цябе вось не існуе гэтага абмежавання, што для цябе нешта эксклюзіўна, але зноў-такі я не магу на дадзены момант знайсці якосці гульні, вось праз якую мне абавязкова трэба было набыць PlayStation 5. Вось для цябе гэта Helldivers. Так. Было б насамрэч табе прышпільна, я табе кажу, паспрабуй праз які-небудзь NVIDIA GeForce Now, да, просто паспрабаваць яе геймплей, ці спадабаецца табе, таму што наколькі я памятаю просто, ты ж пры мне ні ў адзін шутер не гуляў, ты пры мне спрабаваў гуляць у Halo, ты яго выдаліў праз 15 хвілін. Я яго нават не запусціў. Окей, ты пры мне набываў Bioshock, і пры гэтым, мне здаецца, колькі яго там 10-20 хвілін ты пагуляў? Не, слухай, я ў яго гуляў, мне падаецца, хвілін 40, але я ведаеш, чаму яго кінуў? Таму што там нема зручнай для мяне мовы. Сур'ёзна? Так. Выключна з таго, што там толькі ангельская. Там просто ёсць жа вось гэта дапамога ў кіраванні, якая нацэльвае за цябе. Я разумею, але там няма ангельскай. Ой, расійскай. Так, расійскай мовы. Магчыма. Вось, але, я доўгі час гуляў у трэці Borderlands. Да? Так. Не, я прайшоў Red Dead Redemption, я прайшоў гэта, дзядзька, камон. Магчыма, слухай, вельмі прышпільная ідэя паспрабаваць праз гэты NVIDIA, так. Але мяне вельмі напружвае той факт, тое, што там, тыпу, некалькі гадзін гуляеш, а потым... Слухай, але калі там 6 гадзін... Сесіонная гульня, у якой сярэдні матч цягнецца колькі, паўгадзін ці нешта такое? Я не ведаю. Вось. Кароч, гэта ў любым выпадку гэта сесія. Таму мне здаецца, што плюс, улічваючы тое, вось там, напрыклад, як я гуляў у Pokemon Unite, мне здаецца, там, максимум 2 гадзіны ты можаш вытрымаць у гэтым, просто, па-першае, вельмі канцэнтраваны геймплей, па-другое, ты просто стамляешся. І яшчэ... І няма ніякага сюжэту, які цябе захапляе заўжды, што ты бляха-муха. Слухай, у мяне яшчэ... Паспрабуй Helldivers, калі табе спадабаецца, я не ведаю. Я, магчыма, да цябе далучуся праз NVIDIA GeForce і просто прышпільна, мабыць, разам было б пагуляць. Вельмі добра, што там ёсць, па-першае, кросплей, вось. А па-другое, я не хочу на клавамышы гуляць. Чаму? Не ведаю, не хочу я сядзець на гэтым стуле і гуляць на клавамышы. А па-трэцяе, мне няма куды падлучыць клаву і мыш на маке. Цікава, чаму у іх рэліз на Xbox збіраецца выходзіць? Не. Не, увогуле? Выдавец Sony. Окей, сам. Пытанняў няма. Вось. Я просто гляджу, я паглядзеў, што я на Steam выйшаў. Дык. На Steam, так. Цікава. Але, гэта было б вельмі прышпільна, калі б ён выйшаў на Xbox. Хутчэй за ўсё, слухай, дзядзька, я набуду Xbox пасля таго, як ён выйдзе... Ой, Xbox, PlayStation. Так, пасля таго, як ён выйдзе на Xbox, я прадам PlayStation. Набуду яго. Слухай, насамрэч, моя парада табе такая, улічваючы тое, што мы сёння яшчэ будзем размаўляць пра тэхнічныя характарыстыкі, якія з'явіліся для PlayStation 5 Pro, магчыма, табе трэба пачакаць, пакуль выйдзе PlayStation 5 Pro, і магчыма будзе нейкая знічка на звычайную PlayStation 5, на версію без дыскавода. І тады, мабыць, ты набудзеш там за умоўных 350 евро. Слухай, не, мне падаецца, да 350 і пятую плойку ніколі не скінуць. Максімум, якіх, можа, 420 будзе. Вось, і то толькі выключна на, ведаеш, 11-11. Ну да, магчыма. І яшчэ да лістапада чакаць. Ці на 11-09. Так, слухай, сёння вельмі шмат. Вось. І, па-другое, мне падаецца, што яе няма у GeForce Now. Не, она ёсць у Steam, усе гульні, якія ёсць у Steam, ты можаш запусціць. Да? А мне здавалося, што дзядзька. Кароч, тут трэба, канешне, нешта вырашаць. Таму мне, дарэчы, у дадзены момант гомзік стрыміць Helldivers. Так, разам з вожыкам. Але, калі вы пачуеце, гэты падкаст, то вы ўжо гэтага не ўбачыце. Спадзяёмся, вы глядзіце ў дадзены момант. Ведаеш, у якую гульню ты бы вось таксама не захацеў пагуляць? Да, угадаю, ту, якую я набыў за full прайс, а потым яна выйшла бесплатна? Так. Цікава.
Скарочана ў студзені распрацоўшчыкі Overwatch 2 лічаць, што сюжэтныя місіі будуць скасаваны ў бліжэйшы час. І, дарэчы, Джейсон Шрайер з Bloomberg уже таксама пацвердзіў, што іх цалкам заканцлерыць. Вось, яны не апраўдалі сябе, яны патрабуюць вельмі шмат рэсурсаў а студыі, плюс яны патрабуюць вельмі шмат грошай на падтрымку, таму Хто у мог выніку бы падумаць? Да, таму у выніку што мы выпускаем нібыта Overwatch 2 як новую гульню, таму што у нас з'яўляецца ў ёй PvE контент, а цяпер мы Выдаляем PvE контент. праз 18 месяцаў мы выдаляем увесь PvE контент, які мы зрабілі. І тут вельмі цікава тое, што Джейсон Шрайер распавёў, могуць скасаваць. Давай ты так ужо кажаш, што іх ужо выдалілі. Але хутчэй за ўсё як мне здаецца, яны будуць Яны падтрымліваць заставяць- тое, што ёсць, а новага нічого яны будуць распрацоўваць цалкам не падтрымліваць вось будуць. гэтую онлайн-частку, якая на дадзены момант Якая просто зарадзі якой набывалі Overwatch. праз 2-3 месяцы яна цалкам апусце. Людзі тыя, хто застаўся гуляць у Overwatch, яны просто далей будуць гуляць у PvP рэжымы, як і гулялі заўжды. Так. Таму, канешне, гэта ўсё, як па мне, эпік фейл. Джейсон Шрайер таксама распавёў, што ў студыі гадавыя бонусы да заробка пачалі вылічвацца і выплачвацца на паставе іншых паказчыкаў, таму што раней, калі увесь Blizzard дасцігаў якісьці мэт, усім давалі грошы за гэта. Цяпер яны глядзяць на кожную каманду, якая распрацоўвае кожную гульню. І, напрыклад, калі World of Warcraft дасягае якісьці паказчыкаў, яны выплачваюць бонусы за тым распрацоўшчыкам, якія працавалі на World of Warcraft. Вось. І ў гэтым годзе атрымалі свае бонусы распрацоўшчыкі World of Warcraft і Diablo, а за Overwatch ніхто не атрымаў ні халеры. За Overwatch у твар атрымалі. Таму я вось не ведаю, для мяне Overwatch падох максімальна. У мяне быў час, калі я спрабаваў яго гуляць. І вельмі незаўважна памёр. І ён памёр у адзін час, і ўсе такія... Я просто памятаю, што гэта такая Я просто хочу нагадаць, што ў іх існуе Heroes of the Storm, які таксама цалкам памёр, а калі распрацоўваўся, усе крычалі, што гэта просто неверагодная рэвалюцыя ў моба-гульнях, што мы толькі ў гэта будзем гуляць і гэтак далей, гэтак далей. Слухай. А па паказчыкам абоссаны Pokemon Unite, у які ўсе гуляюць нават не са свіча, з тэлефонаў. З тэлефонаў паказвае лепшы онлайн, і лепшую утрымку і лепшую колькасць гульцоў. Слухай, ты зараз пінаеш труп. Вось. Не жартаваць. Што датычыцца Overwatch, слухай, людзі пойдуць у Paladins гуляць. І што? Слухай, Paladins там таксама, мне здаецца, сабе не вельмі добра адчувае. Я вельмі шмат часу яго не гуляў, так што я табе нічога пра гэта не скажу, бо я вельмі актыўна яго гуляў, ён мне падабаўся значна больш, чым Overwatch. Я не ведаю чаму. Прышпільна ж ва ўсёй гэтай сітуацыі тое, што World of Warcraft таксама сабе не вельмі добра адчувае. Не, на дадзены момант з там дадаткам Dragonfly ён... Окей. Падабаецца, мне падаецца. Diablo 4 таксама, якая... Там, можа, чалавек з Любужы нам напіша. Так. Як там актуальна. Так. Просто там... Ты ж набываў 4-ю Diablo. 4-я Diablo там выйшаў, калі я не памыляюсь, 3-й сезон. Слухай, у тебе ж... у тебе набытая, так? Так. А давай за Xbox мы махнемся просто. Я у 4-ю Diablo паганяю, а ты у Elden Ring. Добра. Добра, зараз парашаем. І Уксус. Калі вы не ведаеце, пра што ідзе гаворка, трэба просто падпісацца на наш Patreon. Таму вы не ведаеце расповедь пра пельмені з Уксусам. Я табе прапанаваў заставіць Уксуса. Так? Я не памятаю уже. Ты адказаўся, ты сказаў тое, што мне не падабаецца нічога з Уксусам. Так, насамрэч, вось реально не падабаецца. Ты просто прыйдзеш да мяне, забереш мой Уксус? Так. Хоча яшчэ адпінаю цябе? Не трэба. Вось, але у Baldur's Gate не заходзіць. Не. Цудоўна, бо там яны да сіх нічога не зрабілі з гэтымі сейвамі на Xbox. Не, я 100% паспрабую тады, раз у цябе на аккаунце ёсць гэты, як у Baldur's Gate ты гуляў, там, дзе няма баёўкі. Disco Elysium? Так, я 100% паспрабую Disco Elysium, і я паспрабую, я хутчэй за ўсё, я абавязкова прахачу пагуляць у Diablo, таму што яна ёсць зараз у геймпасе. Бля. Але, што? YouTube. Что YouTube? Я весь час гляжу YouTube. Так зайди в свой YouTube. Ты... Я не ведаю пароля.
Нет, у тебя же ён на телефоне. Ты зайшоў, ты падлучаешься з телефона до консоли, он аўтаматычна заходзіць в твой. То так. Вось. Кароч, прышпільнасць у тым, што ён жа ёсць Diablo ў геймпасе, але плаціць за геймпас толькі заради Diablo, якую магу дропнуць праз 10 хвілін праз то, што яна мне не падабаецца, я вось тупо не хочу. Больш на дадзены момант у геймпасе для мяне не існуе нічога. Яна весёлая, Diablo. Улічваючы, што кажуць апошні сезон цікавы ў ёй, вось, то мне падаецца, табе зайдзе. Бо яна... Калі ты не такі душніла, як некаторыя, хто кажа, што другая Diablo, гэта лепшая Diablo. Не, гэта сумна, гэта вельмі сумна. Глядзі, для мяне другая Diablo найлепшая Diablo, таму што трэцяя Diablo для мяне цалкам абасралася. Таму што вось реально трэцяя Diablo для мяне нашмат больш мабільная гульня, не разумею, навошта яны распрацоўвалі Diablo Immortal, калі можна было выпусціць Diablo 4, Diablo 3. Слухай, а зараз мне падаецца трэцяя Diablo сябе вельмі добра адчувае. Я не ведаю. Ну, короче, я табе растлумачу, у чым прычына. Калі ты вось, напрыклад, просто гуляеш у сезоны, у тебе просто потрапляецца які-небудзь артефакт, які там, не ведаю, твой які-небудзь скіл умоўны, павялічвае на 200% дамаг з яго. І ты пасля гэтага карыстаешся толькі ім. У тебя просто вось ён толькі існуе. Так у гэтым же і сэнс. Не. Павышай ўзровень складанасці. Так я павышаю. Яшчэ больш. Гэта ніяк не змяняецца. Я даволі шмат тут гуляў у трэцюю Diablo. Трэцяя Diablo, у меня вось першая гульня на Nintendo Switch гэта была Zelda, а другой гульнёй гэта была трэцяя Diablo. І я ў яе вельмі шмат нагуляў. І потым я з вялікім задавальненнем прайшоў Diablo 2 Resurrection. Ну просто з велічэзным задавальненнем. Але мы пра гэта яшчэ ў замяніць расстрэлам распавядалі, таму што тады мы яшчэ замяніць расстрэлам пісалі. Я праходзіў на класічнай графіцы. Я не врубаў новую графіку, я як переключыў, такі, вось гэта дакладна тая Diablo, якую я памятаю і у якую я з задавальненнем гуляю. Таму не ведаю. Слухай, для мяне другая Diablo, я яе спрабаваў, мне, магчыма, на той просто час... не сувязаная з тваім дзяцінствам. Я столькі разоў праходзіў другую Diablo. Слухай, я вось літаральна, мне здаецца, я прайшоў другую Diablo кожным персонажам на кожным узроўні складанасці. Давайте толькі тады ў старыя гульні гуляць. Гэта... Не, мэта павернуць нешта з мінулага. Не пра гэта. Таму што ностальгія, таму што я вось з задавальненнем гуляю ў першыя два Baldur's Gate. З задавальненнем. Я разумею, што вось зараз 2024 год. Ніхто не будзе зараз, хутчэй за ўсё, з новых гульцоў гуляць і першыя два Baldur's Gate. Будуць гуляць толькі тыя, хто іх праходзіў раней. Тое ж самае Neverwinter Nights. Ніхто не будзе зараз гуляць ні ў першую, ні ў другую Neverwinter Nights. Але мой узровень закаханасці ў Neverwinter Nights просто, велічэзны. Таму, конечно, тут пытанне стаіць толькі ў тым, што, вось гэта моя асабістая ностальгія. Фу, другая Diablo, гэта сумна. Добра. Прыблізна тое ж самае, як і макароны з сыром. Макароны з сыром гэта смачна. Напішыце ў каментах, каму падабаюцца макароны з сыром. Пасыпаныя сыром. Ну шо, апскейл? Апскейл. Мы зараз будзем размаўляць пра тэхналогію PSSR і пра папярэднія характарыстыкі PlayStation 5. У нас быў вельмі круты камент у нашым ТГ-канале, подписывайтеся. Я напісаў, што я не разумею, чаму яны не назвалі не змест PSSR SSSR, таму што яно вельмі добра падыходзіць. СССР. І чувак даў іншы расклад, ён назваў гэта USSR. Вось, он там, мне здаецца, United, ці што ён дадаў. Кароч, вельмі смешным, як па мне. Колькі разоў на дзень ты робіш PSSR? Што самага гатычнага ты зрабіў за гэты тыдзень? Ноччу слухаў Бегемот. Прычым тут готыка? Не ведаю. А што слухаў? Крадол Філдж? Філдж. Нет. Філдж. Таксама не. Увогуле яны кажуць, што яны граюць Vampire Metal. Ва ўсялякім разам раней. І як вампірам падабаецца? Не ведаю. Трэба спытаць у румын. Хацеў пажартаваць, але не прыдумаў жарт. Папярэднія характарыстыкі PS5 Pro. Па-першае, гэта той же самы працэсар на 8 ядраў 16 потокаў, але змест 3,5 ГГц будзе 3,85. Вось. Супрацьстандартны 3,5.
У сувязі з гэтым у гульнях, у якіх прадукцыйнасць абмежавана працэсарам, чакаць вялікага прыросту сярэдняй частоты кадраў не трэба. Вось, далі што? Графічны працэсар RDNA 3, RNDA 3, 60 велічэзных вылічальных блокаў супраць 36 у стандартнай PS5. Мне тут вельмі падабаецца, што Digital Foundry, калі гэта пішуць, яны ж усё паміраюць у терафлопцах, вось, яны заўжды пішуць, тыпу, раней было 10-23 терафлопца, а зараз 33 з паловай. Хто такія нахуй гэта ваши терафлопсы? Так, я як не разумеў, што гэта такое, так і не разумеў. Для мяне, як для звычайнага гульца, які набывае кансоль, каб гуляць у гульні, не насраць. Вось я чэсна, можете кідацца камянямі. Абы смачкі не сіметрычныя. Можете кідацца ў мяне камянямі, для мяне кансоль існуе для таго, каб я набыў гульню, націснуў одну кнопку і трэба ў яе гуляць. Всё, больш нічога не трэба, гэта для мяне галоўнае, што існуе ў кансолі. Гэта ты пра третью Diablo. Ну, так. Вось. Частота ГПУ складзе 2,18 ГГц, што крыху менш чамусьці, чым 2,23 у звычайнай PS5. Магчыма, звяжэнне звязана з жаданнем не павышаць энергаспажыванне. Вось, што яшчэ тут з'явілася? Максімальная прапускная здольнасць памяці GDDR6 будзе 576 гигабіт у секунду супраць 446. Вось, а аб'ём застанецца тым же, то бок 16 гигабайтаў. Зараз ПК-шныя каралі такія 16 гигабайт аператыўкі. Вы што там ляснуліся? Да ў маім ПК для вучобы за $350 ўжо стаіць 128. Я на ім Ведьмара 3-го запускаю. Лепшую гульню. У Diablo другую гуляю. Оригінальна. Слухай, з усяго гэтага я разумею толькі FPS і ўсё. Кароче, калі што, вы можете знайсці лёгка гэтую навіну ў нашым выкшталцоўным тэлеграм-канале Першы гікаўскі. Самае галоўнае, што я пакажуць у верасні, а хутчэй за ўсё прадаваць пачнуць на навагоднія святы. Але нешта мне падаецца, што гэта будзе не так. Кошт быў складзе ад $599. То бок мінімум 600. Ну, мінімум. Гэта мінімум ён будзе каштаваць столькі у Амерыкі якой-небудзь. Ну так, то бок гэта канвертируецца ў 600 евро у Еўропе, а у Беларусі... Не ў Беларусі 700. Да, і магчыма нават усе 700, таму што гледзячы на тое, што... Памятаеш, колькі каштавала 5-я плойка на старце? Не памятаю. Вось, ну, глядзі, зараз яна каштуе афіцыйна тыпу 469, па-мойму, калі я не памыляюся, у топа-цэнтрасе. Ой, не, у топа-цэнтрасе яна там ввогуле... Типа 500. Там вар'яцкая цена нейкая на яе. Короче... І то гэта выключна... Ну, тыпу, калі вы кажаце, што кансолі Nintendo... 495 евро. Кансолі Nintendo вельмі оверпрайснутыя, 249 за новый Nintendo Switch Lite і 349 за новый Switch OLED, я лічу, што гэта не тое ж самае, што 600 за PlayStation. А ты на сваім свіче Чалавека-паўка апошняга можаш запусціць? Нет, але я магу набыць сабе за 369 стандартны Steam Deck і запусціць яго на Steam Deck'е. А? Шумно дахуя? Короче, у меня просто сябра перапроходзіў... 229 евро каштуе Steam Lite. Ой, Switch Lite, Steam Lite. 229, окей. Switch Lite. Дарэчы, я не ведаю, чаму у Польшчы яны каштуюць даражэй, чым тут у топа-цэнтрасе. І гэта для мяне вельмі дзіўна, таму што звычайна тэхніка ў Польшчы каштавала меней, чым у Літве і ў Беларусі. Тыпу, усе ездзілі набываць тэлікі сабе ў Польшчу, ўсё такое. Не ведаю, мабыць, вайна так паўплывала, ці там некае заканадаўства змянілася, але, ну, тыпу... На японска-польскія адносіны? Не, ну типу, при чым тут японська-польська? Там уся тэхніка даражэй каштуе зараз. Ну, ва ўсялякім разе, я заходзіў просто у краму, я не памятаю, ну, просто звычайная некая сетка на тып, як у нас топа-цэнтрас. І я глядзеў, я параўноўваў кошты, і типу, ну, кошты даражэй, на 20, на 30% даражэй. Цікава. Ці гарбата. Вось, ну і самае, што сур'ёзнае ў Sony змяняецца, гэта ў наступных кансолей Sony будзе больш рабіць упор на магчымасці машыннага навучання і штучнага інтэлекту. Тыпу, куды мы зараз без гэтага?
Магчыма, я не ведаю, з'явіцца які-небудзь чат-бот ці не ведаю, штучны інтэлект, які вам дапамагае за вас праходзіць гульні. Куды выкарыстоўваць штучны інтэлект на гульнявай кансолі? Не, ну хутчэй за ўсё гэта, канешне, не ўмоўны чат GPT, гэта якая-небудзь херня, якая палепшае здольнасць тэкстур ці праз штучны інтэлект дамалёўвае кадры, вось нешта такое. То бок тое, што там умоўны NVIDIA паказваюць на сваіх прэзентацыях і гэтак далей. Ну там же тая ж самая тэхналогія там FSR, яна заснавана часткова на штучным інтэлекце. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Кароче, яно, канешне, ёсць, і штучны інтэлект 100% вельмі моцна паўплывае на тое, што адбываецца ў гульнявай індустрыі зараз. Ну, слухай, але я ўсё яшчэ цалкам уплывае на ўсё. Я ўсё яшчэ чакаю якую-небудзь гульню, якая будзе заснавана на LLM. Ну, то бок, там, не ведаю, напрыклад, ты можаш не камунікаваць з NPC, ты можаш там нешта, ну, кароче, нешта вось такое. Ёсць такі мод на Skyrim. Да, я ведаю. І ён вельмі крывы, тыпу, гэта больш нейкі... Гэта палепшаюць. Да, гэта больш нейкі протыне. Я вось чакаю, вось, ведаеш, ну... Я разумею, што бліжэйшыя 10 год не, але калі там AAA нешта з'явіцца, вось проста прышпільна паглядзець, як гэта. Таму што спробы былі раней заўжды. Існуюць гульні, у якіх там можна было пісаць тэксты і не камунікаваць з NPC. ММОшка была нейкая такая. Эмулятор спаткання які-небудзь. Ну, ці эмулятор спаткання, вось, ці порнагульні. Мне здаецца, для порнагульняў гульня з LLM-аў гэта проста залатая жыла будзе. Каму што, лысаму расчоска. Ну так. Шо? Нас там бедныя рэмедзі. Да, спекотныя фінскія парні адчуваюць сабе не вельмі добра, але пазітыўна. Слухай, мне вось, калі шчыра, то шкада іх. Не таксама, таму што рэмедзі заслугоўваць, ну, тыпу, гэта адна з тых студый, якая да сіх распрацоўвае, ну, гульня. Тыпу, гэта сапраўды гульні. Як мастацтва. Вось, у іх ёсць... Асабіста Quantum Break, пиздец гульня. Quantum Break з проста ахуенным сюжэтам. Тыпу... Ну гэта ж большасці фільм. Я яго праходзіў, я вельмі душыўся геймплеем, ненавідзеў кожную страляніну, якая там адбывалася. Так ва ўсіх гульнях рэмедзі так і ёсць. Акрамя Макса Пэйна. Акрамя Макса Пэйна. Так. Акрамя трэцяга Макса Пэйна. Не ведаю, я не магу гуляць у трэцяга Макса Пэйна, мне больно. Яны, дарэчы, яго зараз распрацоўваюць, і там усё фінансуе Rockstar, якому, груба кажучы, належаць правы на Макса Пэйна. Дык вось, Remedy падзялілася сваімі фінансамі вынікамі за мінулы год. Іх прыбытак знізіўся на 24%. Тыпу, выручка знізілася на 24, а прыбытак знізіўся пры гэтым на 12. Вось. Пры гэтым яны... Я не ведаю, просто у гэтым артыкуле напісана, што дывідэнды акцыянерам не выплачваліся, але там не было напісана ні нешта накшталт пакуль не выплачваюць. Як я разумею, яны не будуць выплачвацца за 2023 год. Нягледзячы на увесь аптымізм студыі, які быў увесь гэты час, вынікі па саміх гульнях яны таксама не вельмі добрыя. То бок продажы Алана Вейка склалі 1,3 мільёна. Для AAA гульні гэта вельмі няшмат. Вось. Улічваючы тое, што ў іх не было яшчэ наверх фізічных копій, і улічваючы тое, што на ПК яно прадавалася толькі ў Epic Games Store, яны не могуць адбіць. Але цікава, што сама студыя лічыць гэта поспехам. Ну, таму што ў Remedy ніколі ў жыцці не было. Я хочу нагадаць, што першы Alan Wake, нягледзячы на тое, што вакол яго пабудаваны культ, ён жа цалкам правальны па грошах. Тыпу, ён зусім не адбіўся. Распрацоўку на той момант фінансавалі Microsoft, гэта быў эксклюзів Xbox 360, і ён так, ну, тыпу, ён потым выйшаў на ПК, але ён цалкам не адбіўся. Порт на ПК Алана Вейка адбіўся, а вось сама распрацоўка Алана Вейка не адбілася. І Epic Games Store не дадуць, хутчэй за ўсё, выйсці яму ў Steam, таму што яны не... Там сказано, што яны адбілі значную частку распрацоўкі, то бок яны у іх атрымалася павернуць там большую адсотку Epic Games Store за тое, што яны далі грошы на гэтую распрацоўку, але ўсё роўна не цалкам. То бок яны далі будуць гэта па зніжках прадаваць, хутчэй за ўсё, то бок там, не ведаю, на умоўна 11 ці нешта такое. І тыпу, ну, Alan Wake такі, да. Вось, студія чакае павелічэння выручкі ў гэтым годзе, аднак гэта будзе залежаць ад выбараў выдаўца для Control 2.
Хутчэй за ўсё просто Control 2, паколькі яны выкупілі у 505 Games назад сваю франшызу, яно не будзе зноў эксклюзівам для плойкі, і, ну потым яно зразумела выйшла Цікава, на ПК. што... То бок яно будзе выходзіць як і Alan Wake на ўсіх платформах. Вось. Я не ведаю. Таксама, ну, я не ведаю, ці гэта чуткі. У іх на дадзены момант ёсць нейкае пагадненне аб фрі-ту-плей гульне ну, Цэнтам. сумесна з Tencent. Так. І кажу, што гэта нешта было з мультиплеера, нешта падобнае на там магчымы мультиплеер для гэтага, для Контрола. То бок это такая ж, ну, грубо кажучи, стрельба будзе. Ну, але ж Tencent... Ну, слухай, Tencent, ну вось, мы 100% карпорацыя зла. 100%. Але Tencent фінансуе да халера праектаў. Тыпу, Tencentу належыць, я хочу нагадаць, частка Эпіка, якія распрацоўваюць Fortnite. Ці можна лічыць, што Fortnite кепская гульня? Можна лічыць, што гэта не твоя гульня, таму што ты... Arcade. Arcade. Pass of Exile. Pass of Exile. Pokemon Unite. Мгм. Call of Duty Mobile. Карацей, усё, што вы бачыце на мабільку... Так, гэта належыць Tencentу. Гэта хутчэй Ці за ўсё часткова Tencent. належыць Tencentу, ці цалкам належыць Tencentу. Асабіста які-небудзь Crossfire і ці PUBG Mobile. Ну, факт. Вось. І, тыпу, раз мы тут ужо размаўляем пра Epic Games, то сама ж крама Epic Games, яна з'явіцца вельмі хутка на iOS і Android. Яны вось зрабілі прэс-рэліз, што яна з'явіцца да канца 2024 года. А распрацоўшчыкі будуць атрымліваць у ім 88% прыбытку. Гэта тое ж самае, што ў Epic Games Store на ПК. Усё яшчэ хочу нагадаць, што у прошлым падкасці мы абмяркоўвалі тое, што кіраўнік Epic Games Store назваў Valve дэбіламі. Вось. Канешне... Ну яны ж заўсёды Ну і зараз ёсць чыт-код на грошы ў выглядзе Fortnite, і яны Fortnite могуць забяспечваць сабе... Я ввогуле не разумею, што адбываецца ў Fortnite. Я таксама. Ну гэта вось... Ты глядзіш такі, ну гэта Battle Royale, добра, о, канцэрт Эмінема. Шо? Тыпу, якога Чэліса? Ну так. Што там адбываецца? Ну слухай, яны там ж... свой метасусветнік. Мне здаецца, што яны вось насамрэч у іх атрымалася пабудаваць свой вось якісьці свой вось гэты метасусвету, якім прадаюцца цацкі ў крамах, што ты набываеш сабе чыпсы, а на чыпсах ты ведаеш, што ў Літве прадаюцца чыпсы, на якіх напісаны код для V-баксаў. То бок ты робіш money-back за конт таго, што ты набываеш чыпсы. Да, і табе вяртаецца там адсотак кошту у выглядзе V-баксаў. Цудоўна. Канешне, гэта... Ну, кароче, у іх, мне здаецца... Бізнес-план. Да, у іх атрымалася просто, яны ж дагэтуль спрабавалі, не памятаю, у іх была гульня, назву ўжо, на жаль, не памятаю, яны спрабавалі мобу сваю рабіць, якая цалкам правалілася, і у выніку яны яе закрылі, усе ўсё распрацована аддалі сообществу, тыпу, хаціце, карыстайцеся нашымі мадэлямі для гульні. Слухай, нават не памятаю такога. Ніхто не памятае, загугля. Яны закрылі тады, калі адкрылі Fortnite. Я памятаю, з чаго пачынаўся Fortnite. Гэта была як бы гульня Майнкрафт. З ПВЕ, вось. Але што Майнкрафт? Дагэтуль яны распрацоўвалі Майнкрафт? Не, ну там яны Парагон. Ты аб гэтым. І, дарэчы, Парагон была не самай кепскай мобай, тыпу, мы яе крыху пагулялі, і яна, тыпу, ну, Парагон гэта ж было нешта кшталту, вось, слухай. Смайт. Быў такі Смайт. Дарэчы, Смайт сабе вельмі выдатна адчувае, яны зараз робяць другую частку, і яны на кансолях сабе вельмі добра адчуваюцца. Яны там недавно абнавілі сабе гульнявы рухавік, яны абнавілі графіку, яны там усё дакідваюць гэтых новых багоў і гэтак далей. У іх там некія калабарацыі з Марвеламі. Калі я не памыляюсь, гэта тая ж кампанія, якая і Паладзінс распрацоўвае. Так. Ну да. Просто для мяне гэта даволі здзіўленне. Вось, дарэчы, а вось цікава, як сабе легієнд адчуваю? Просто я калісьці гуляў... Я калісьці гуляў, я прагуляў першы, другі, трэці і частку 4-го сезону LOL, мне вельмі падабалася, але потым мне просто, тыпу, распадабаліся моба гульні. Надоело просто. Абрыдла гэта ўсё. Слухай, мне ніколі яны нават і не падабаліся. Мне ніколі не падабалася ні Дота, ні... У мяне была кампанія. Вось у мяне сябры усе магілёўскія, з якімі мы тусілі ў гэты час. А на Пярглі ты для душы працаваў? Так.
Вось усе мои сябры яны гулялі, у нас было прышпільна простое, што мы стэлефаноўваліся ў скайпе, мы нешта пра жыццё размаўлялі, піва пілі. Лепшы файлаабменнік. Так, занесіце нам грошай. Скай. Ну добра, што хоць не Яндекс. Мы ўсё яшчэ танцуем вакол Remedy, таму што Remedy распрацоўваюць для Rockstar Макса Пейна новага, а тут рэліз GTA 6 могуць адкласці на 2026. Катаку піша, што па іх словах кампанія Rockstar не укладваецца ў шматлікія тэрміны, дэдлайны, і зараз унутры студыі ходзіць размова аб пераносе на самы канец 2025, а ці калі зусім дупа, то 26. да, на 26, але не на пачатак, просто на 26, там няма нічога пра пачатак. То бок яно ці што можа і напрыканцы 2026 выйсці. Ці ввогуле не выйдзе? Не, ну, канешне, выйдзе, таму што ім трэба зноў, вось ведаеш, рабіць вельмі прыбыткавую вось гэтую гульню, і мне здаецца, што 80% іх сілаў кінуты на тое, каб зрабіць новы GTA онлайн, вось то бок максімальна перанесці паспяховасць GTA онлайн з 5-й часткі ў 6-ю. Слухай, GTA онлайн ты ж гуляў у GTA онлайн, так? Не? Не, ну некаторы час. Ну тыпу, у чым прышпіл? У чым вось увогуле? Я просто на дадзены я не момант гуляў у ніяк. самп. Я не гуляў, я не прайшоў GTA 5. Тыпу, мне не цікава. Просто не моя гульня. Апошняя GTA, у якую я гуляў і прайшоў яе, я прайшоў GTA 3 яшчэ ў дзяцінстве. Я прайшоў Vice City і я прайшоў San Andreas, калі я быў падлеткам. Вось, пасля гэтага для мяне я не гуляў увогуле ў 4-ю GTA і увогуле не гуляў у 5-ю GTA. Я не ведаю. Ну, па-першае, у самп на той момант, калі я гуляў, як я зразумеў, зараз все вельмі змянілася там, але у той момант, калі я гуляў, ну, гэта была магчымасць сябе адчуць, ведаеш, ну, прям гангстерам. Ну, тыпу, там же, ну, як я разумею, што там ролеплей, Ролеплей, цалкам ролеплей. але пры гэтым же GTA онлайн цалкам яе наваднілі гэта Чыцеры. Да, чыцеры, хакеры і гэтак Так. далей. Я калісьці Ты пра GTA онлайн, якая не самп. не сам, Ну там масакра адбываецца. Да, і я не разумею, таму што Спачатку было ўсё добра, але потым панеслася. Вось, і пры гэтым вельмі крыўдна, што яны амаль пахаранілі Red Dead Redemption онлайн. Таму да. што І там же таксама чытары наваднілі ўсё. так, таму што сама кора аўдыторыя Red Dead Redemption вельмі лампавая. Вось, вельмі. У адрозненні ад той же Red Dead GTA Redemption онлайн. настолькі не моя гульня. Я не магу всечь приколы. Та ты не гуляў яе. Ну я спрабаваў, у мяне было колькі я 5-6 гадзін нагуляў зараз у першую Red Dead Redemption на свічы. Вось. І ў другую я нагуляў там гадзін 10-12. І ну тыпу, ну ўсё мяне не цягне. Прычым я вельмі добра разумею канцэпт, таму што, напрыклад, канцэпт другого Red Dead Redemption, з яго натхняліся Zelda Breath of the Wild. І тыпу мяне гэты мір ён павінен уцягваць, таму што ён таксама куды не ідзі, везде ёсць што рабіць. Але пры гэтым сеттинг настолькі не мой, вось з усім гэтым дзікім захадам, што Ну гэта ж, слухай, гэта цікавы момант, таму што накшталт сеттингу. Чому ти падаєш? І мне час ад часу яе прышпільна гуляць. Час ад Гэта часу той наткнуся час, на нейкія калі- сайт-квесты, я з задавальненнем яго прайду, але пры гэтым я месяцамі, гадамі магу не запускаць Red Dead Redemption. Ён у мяне набыты, ён у мяне спампованы, самае што цікавае. І пры гэтым я з задавальненнем включу аплікацыю YouTube і пагляжу якую-небудзь херню на YouTube, ці достану там 3DS-ку і 3DS-ку пагуляю, не будзе чым. Я не ведаю, Херня нейкая. мяне вельмі разматала той момант, тое, што у другім Red Dead Redemption показваецца гэты момант, ведаеш, перахода ад гэтых усіх вестэрных банд і гэтак далей да прыходу індустрыялізацыі, вось, і бачна... Не, да сюжэта у мяне няма ніякіх праблем, таму Табе што... сам геймплей не падабаецца. Так, мне скучно. І пры гэта, але пры гэтым, калі я наталкиваюся на які-небудзь прышпільны квест, я яго з задавальненнем выполняю. І вось просто мне не падабаецца сам сусвет, і мне не падабаецца пры гэтым, яшчэ раз, я з задавальненнем гуляю размераныя гульні. Мне вельмі падабаецца Animal Crossing. Мне вельмі падабаецца Breath of the Wild, мне вельмі падабаецца Tears of the Kingdom і гэтак далей, гэтак далей. Але я не разумею Red Dead Redemption. Я вось не разумею.
У мяне уже рэальна ёсць дагадкі наконт таго, што тыпу можа я насамрэч вось настолькі мне падабаецца Зельда, што вось не хочу я вось у нельга казаць, што Red Dead Redemption Зельда падобная, хутчэй Зельда падобная на Red Dead Redemption, таму што яны ёй натхняліся. Але пры гэтым я я не разумею, не штырыць і ўсё. Слухай, гэта ж няма вось гэтых момантаў, што табе хочацца вяртацца назад у гэтую гульню. Я не ведаю, мяне вельмі разматвае там сюжэт, таму што у нейкі момант, я не буду казаць у які, ты бачыш тое, што ўсе такія ведаеш, твая ўся банда, гэта такія бессмяротныя, ўсё, і просто ў адзін момант усё настолькі пераварачваецца з ног на галаву, што ты такі, вау, то бок я паглядзеў сюжэт на YouTube, можа адбыцца. Я паглядзеў гадзіннае відэо пра Red Dead Redemption. Я уже насамрэч, мне здаецца, я яго забыў. Я памятаю, чым ён скончыцца і так далее. Ну вось. Але не, я не памятаю. І слухай, дакладней не разумею. Зараз жа вось учора выйшла Dragon's Dogma другая. Вось учора, літаральна 22 сакавіка. Адначасова якасці склалася так. І там кажуць тое, што адкрыты сусвет вельмі душыць гульцоў. Таму што за межамі таго ж горада у цябе просто без перапынку бойкі. І ў той жа момант Capcom казалі аб тым, што яны натхняліся сусветам, я дакладна не памятаю, ці Red Dead Redemption, ці GTA 5. Вось, яны такія, вось мы зробім, каб было таксама ўсё такое імерсіўнае, што вау, кажуць, імерсіўнасць вельмі цудоўная, але гэтыя ўсе баі вельмі душаць, таму што без перапынку, калі ты не гуляў Dragon's Dogma, там звычайны волк, гэта вораг, гэта сапраўдны вораг спачатку. Я праходзіў першы Dragon's Dogma на Xbox 360. Я і не прайшоў до конца. Ну вось, таму што ты павінен разумець аб чым. Просто у якісьці момант, чаму я спыніўся гуляць ад Dragon's Dogma, у мяне спачатку быў звычайны афіцыйны Xbox, а пасля гэтага я яго чапануў, таму што па-першае, я быў студэнтам, не было грошай на гульні, па-другое, хацелася гульняць у танныя гульні з дыскаў, якія прадаваліся ў востраве Скарбу ў Магілёве, калі вы з Магілёва ведаеце. Краму, якой прадаваліся пірацкія дыскі на кансолі. Як? Востраў Скарбу? Да. А хіба там не касметыка? Цяпер, магчыма, так. Раней-то гэта было адзінае месца. Там раней прадаваліся, там была гульнявая... Там была каля фонтанаў, каля кірайскай сцэнкі. Вось. Там прадаваліся PSP-шкі прашытыя, і вось усё гэта. І там можна было чапануць прашыць кансоль заўжды. І я чапануў кансоль, і у мяне адразу прапаў прышпіл у тым, што онлайн знік, і я не мог нанімаць вось гэтых чувакоў, якія пешкі. Да, пешкі. І мае пешкі таксама не маглі сыходзіць. Да. Вось. І пасля гэтага мне спадабалася механіка ў другой. Я пасля гэтага, дарэчы, перастаў гуляць у Dark Souls, таму што знік онлайн, а мне падабаўся PvP. У другой Dragon's Dogma цікава. Я дакладна не памятаю, бо я не вельмі шмат часу гуляў у першую Dragon's Dogma. Ну вось, але ў другой Dragon's Dogma цікавая механіка з тым, што калі твою пешку нехта наймае, выконвае з ёй місію, потым яна сыходзіць і вяртаецца да цябе, калі ты вяртаешся з адпачынку, то твоя... Я могу перапрануць. Не, то твоя пешка, калі ты будаш выконваць квест, які твоя пешка ўжо выконвала ў другого гульца, то твоя пешка, як шмат пешак, яна можа нешта падказаць па гэтаму квесту. Вось, і я такі, вау, цікава. А яшчэ твоя пешка можа, напрыклад, замуціць, там же можна рамансіцца з рознымі партнёрамі, і твоя пешка можа замуціць з партнёрам, які ты муціў змест цябе, калі ты тупанеш недзе. Курва. Ну. Зразумеленька. Dragon's Dogma гэта ўвогуле вельмі... Ты мне казаў, што ты падсеў вельмі на хайп па ёй. Чаму? Я просто пачаў, я наткнулся на некалькі відосаў, дзе людзі перад тым, як выходзіла Dragon's Dogma другая, яны пачалі праходзіць першую Dragon's Dogma, і яны пачалі пералічаць вось гэтыя асаблівасці, якія, іх няма ў іншых гульнях, вось, геймплейныя механікі ўвогуле. Вось, і я паглядзеў відэа пра тое, што ўвогуле вядома на дадзены момант, усё, што вядома пра другую Dragon's Dogma.
і мне стало вельмі цікава, я хадзіў, часаў рэпу, трэба, мне здаецца, яе набыць на выхадзе і гэтак далей. Але, канешне, памятаю, наколькі там нас на хайп з табой зарадзіла Hogwarts Legacy, і пасля гэтага я просто зарокся, што я нешта беру па прадзамове. Толькі Зельду я набываў, так, Ну, але у Зельдзе я быў упэўнены на 100%, і я быў упэўнены, што яна мне спадабаецца. Слухай, гэта такое пытанне, што я нават не ведаю, я просто перастаў увогуле глядзець нешта такое, што прям вау-вау-вау до таго моманту, пакуль яно не выйшла. Так. То бок, пакуль не выйшаў Helldiver, я нават про яго не чуў. Ніхто не чуў. Ну, Там была частка гульцоў, якая чакала, Ну, вось. але у цэлым... Але толькі пасля вось прагляду некалькі сот відэа па Helldiverу, я такі, я хочу гэта гуляць. Я прям вось хочу. Да. І гэта немагчыма. Ну, слухай, да, я разумею сам канцэпт, але зараз падсаджвацца на хайп-трэйн у 2024. Ну, вось выйшла зараз Dragon's Dogma. Ну, вось яна ж выйшла пару дзён таму. Яна збірае струкоў у Steam'е. Яна збірае закон аптымізацыі і закон таго, што манетызацыі. Так. Вось, тое, што у гульні за $70 вельмі шмат мікратранзакцый. Але ж ты можаш гуляць і без іх. Ну, конечно. Вось. Да, я разумею. А ўся праблема аптымізацыі, давай... Я вырашыў, што я зараз пагляджу некалькі аглядаў на Dragon's Dogma 2, і па-другое, мяне нішто не перашкаджае пачакаць зніжку. Вось насамрэч, нават калі яна будзе праз паўгода, я просто бачу зараз Hogwarts Legacy, які я набыў за 83 евро на той момант. І тое, што он зараз прадаецца па зніжках за 19, і тыпу, колькі тут прайшло? 8 месяцаў. Я браў па предзамове пасля Hogwarts Legacy Diablo 4. Ну і што, і яна у цябе у выніку праз 2 ці 3 месяцы з'явілася ў геймпасе. Ці праз 4. Не, ты што, год? Год? Так. Добра, я яшчэ на мінулай кватэры яе набываў. Кароч, бляха, колькі вады уцекло з таго моманту, жесть. Тады столькі вар'яцкіх рэчэй прайшло за гэты час. Ахуець. Я просто зараз у башке пракату, гэта ж пасля лета было, вось гэта вар'яцкая. Так. Пяргалі бы, божухна, колькі ўсяго змянілася. Гэта яшчэ і да пяргалі было. Так. Ну што? Я табе зараз нават скажу, калі яна выйшла. Да, слухай, мне нешта здавалася, што она выйшла 34 месяцы таму. Ну добра, не 34, паўгады мне здавалася, што рэальна. Да, і я ж зараз уже які трэці сезон, мне здаецца, запусцілі. Трэці, так? Да, канешне. Падыходзіць. Усё змяняецца, усё цячэ. Ну слухай, не так і шмат прайшло. Насамрэч. Ну, як мы гэта казалі... 5 чэрвеня 23 мы гэта казалі у 2021, 22 і 23, і мы з табой казалі гэта ў выпускам 24 годзе, што для мяне зараз 2020.4. Ты помню. То так. Я ўсё яшчэ жыву там. Хаця, чэсна кажучы... Гэта ўсё лейбонік з Мігрант Сонг. Да, які ў нас на фоне грае. Мне, насамрэч, я жыву не ў 20-м, я жыву ў 19-м. У меня ўсё жыццё гэта спроба павернуцца ў 2019. Ніхто не паверне 2019. Так. Што, давай, мы з табой пра Xbox паразмаўлялі, пра Sony паразмаўлялі, пра Microsoft мы у дакладнасці таксама паразмаўлялі. Xbox. Так, ну тыпу як кампанію. У нас што застаецца? Nintendo. Пра Valve таксама паразмаўлялі пра Steam Deck. Asus. Пасля выдалення эмулятара Юзу юрыстам Nintendo з'явілася вельмі шмат форкаў гэтага самого Юзу, таму што яго быў адкрыты заходны код. Вось, яго самы вядомы форк, які клічацца CU, я спецыйна паглядзеў як TCU, які таксама быў вісеў на гітхабе.
GitHub выдаліў гэты форк, яны пайшлі да незалежнага, ці што GitHub належыць Microsoftу. Я так разумею, форк гэта... Ну, тыпу як. Яны ўзялі іх заходны код і на грунце яго пачалі... Ну, яны на грунце яго пачалі сваю распрацоўку. Ну, тыпу копія. Напрыклад, яны не хацелі, каб іх выдалілі з GitLab, у выніку з GitLab іх выдалілі праз забарону DCMA, потому што Nintendo прыйшла. Яны, напрыклад, выдалілі ты функцыянал, які дазваляў абыходзіць шыфраванне кодаў ліцэнзійных праз юзу. Вось. І у выніку яны зараз павесілі ўсё на свае асабістыя серверы, але, ну, тыпу, можна лічыць хвіліны да таго моманту, як Nintendo падасці на іх пазоў, і як у гэта ўсё скажуць выдаліць, забароніць карыстацца імём сію і гэтак далей, і гэтак далей. Сію в суде. Так. Ну, калі нехта забыў, Nintendo роўна такая ж карпорацыя зла, як гэта... Як любая вялікая карпорацыя. Так, як і Microsoft, як і Google, як і Facebook, якія чамусьці зараз... Цікаво, што про Sony ты нават нічога не сказаў. Ну, 100%. Я, типу, яшчэ раз, гэта ж ні для каго не навіна, што Nintendo... Я разумею канцэпт таго, што кампанія патрабуе выдалення эмулятара актуальнай кансолі, але, напрыклад, як яны баняць YouTube-каналы за выкарыстанне музыкі... Марыо. Да, Марыо, арыгінальнага Марыо, яны кідаюць DCMA-скаргі за DCMA-скаргі за Зельду, Покемонаў і гэтак далей. Вось, я, канешне, гэта ўсё максімальна не разумею, струкоў ім удышаль, і вось. Але за Switch дзякуй. Але за Switch дзякуй. Вось. Што, я даўным-давно вырашыў, што як толькі прэзентуюць Switch 2, ці там, ну, вось, умоўны працяг Switch'a, я свой Switch адразу прашываю. Вось, і тыпу, паколькі ў мяне самая першая рэвізія Switch'a набыта ў 2017 годзе на старце, яна вельмі выдатна прашываецца, ёсць незлетаемыя прашывайкі, ну, прашыўкі там, тыпу, раней просто, каб ты разумеў, кожны раз трэба было яго вось замыкаць гэтыя кантакты, нешта там з гэтым, і зараз ужо ўсё не так. Зараз з Алиэкспрэса набыць. Чып маеш на ўвазе? Так. Да, можна набыць чып. У Літве просто ёсць чувакі, якія за 70 евро з улікам кошта чыпа табе прашьюць Switch, паставяць гэты чып, накаціць прашыўку і яшчэ накаціць туды пірацкі гулень. Усё як у часы Xbox 360. Цікава. І PlayStation Portable. Вось. Я не ведаю, тыпу, я просто не зусім разумею, наколькі шырокая аўдыторыя гульцоў у гульні Switch'a на ПК. На піратскі. Да, асабліва на ПК. Слухай, мне падаецца, гэта ў большасці сваёй аглядчыкі гульню. Магчыма. Вось. Ну, яны казалі, што Tears of the Kingdom была спампована для ПК, ну, тыпу, для піратская версія, больш за 1 мільён разоў. Ну, слухай, і аглядчыкаў гульні умоўна мільён гэта колькі? Гэта атрымліваецца 70 мільёнаў $? Яны прасралі. Залежыць ад рэгіёну. Ну так, ну вот это окей, прыблізна, ладно, що там канвертацыя з іншых рэгіёнаў, ну, так, і так далей, так. Ну тыпу 50 мільёнаў $, яны прасралі толькі праз тое, што у юзу быў... на 20 мільёнаў. Да, ну зноў-такі, з юзу была праблема ў тым, што яны для свайго асабістага патрыёна выпусцілі патч юзу, які дазваляў гуляць у Tears of the Kingdom да моманту яе рэлізу, і гэта была галоўная прэтэнзія. І хутчэй за ўсё, калі б не гэта, Nintendo яны ж не звярталі, яны не звярталі увагі на гэта ўвесь гэты час. Ім было похеру ў тое, што умоўны гулец можа гуляць у Animal Crossing на эмулятары і, не веду, записываць геймплей праз яго. І, ну, канешне, хочацца нагадаць Nintendo, што калі нешта патрапіла ў інтэрнэт, гэта адтуль не выдаляецца. Можаце спытаць у Б'ёнсе, яна дакладна ведае. То так. Ну што, апошняя навіна. Зноў гэта адбываецца, зноў нехта спрабуе заблакаваць Telegram. Моя парада гішпанцам. Гішпанцы! Зразумелі толькі алды. Не хадзіць у торговыя цэнтры бліжэйшы час. Вось, таму што суд у Гішпаніі пастанавіў часова заблакаваць Telegram у краіне праз пірацкі контент.
Ну так, там некалькі медыахолдынгаў падалі, я нават не буду спрабаваць чытаць іх назвы, я магу прачытаць Movistar Plus, таму што там усе у літары разразумела. Мне плеваць, як я размаўляю на ангельскай, таму я Егеда, Медиасет Ешпанна, А3 Медиа, ну, мне падаецца там А3 Медиа і 3 і Movistar Plus. Вось. Як заўжды Telegram ніяк не адказаў на запады суда, на запыты пра тое, што трэба ўдаліць інфармацыю, але хочацца нагадаць... Дуроновую фотку робіць. Але хочацца нагадаць, што Телеграму гэта не забараніла, калі на нас закінулі 50 скаргаў, адразу заблакаваць наш Telegram-канал першы гікаўскі. Як мы абосраныя спрабавалі яго аднавіць. О, курва. Да. Канешне, гэта было вельмі жорстка для нас, вельмі. Мы столькі згубілі падписчикаў. На той момант так. Аж 100 чалавек. Ну, слухай, для нас 100 подписчикаў, як і 100 слухачэй, гэта даволі шмат. На той момант у нас было на 200 подписчикаў больш, чым зараз. Ну, окей, да, факт. Вось, канешне, гэта ўсё максімальна непрыемна было. Як Telegram не заблакавалі ў Расіі, як Telegram не могуць заблакаваць да канца ў Кітаі і гэтак далей, так яго не атрымаецца заблакаваць у Гішпаніі. Ці што гаспадарства, калі вы знаходзіцеся ў Гішпаніі і у вас больш кепска працуе Telegram, просто ці усталюеце VPN, ці ў Телеграме ёсць просто афіцыйная функцыя, просто дадаць VPN. Да. Таму няма ніякай розніцы. Канешне, было б вельмі раз'ебна, калі б Telegram у свой асабісты VPN туды дадаў, і, напрыклад, калі ты набываеш сабе Telegram прэмію, у цябе з'яўляецца функцыянал просто включыць VPN на ім. Гэта было просто максімальна круто. Але выдаткі на гэта, канешне, аграменныя будуць, таму што там трафіку, улічваючы, што ў іх там колькі, там тыпу 850 мільярдаў карыстачоў толькі ў Кітаі. Вось. Я на Китае до сих не заблокаван? Не, ну, блядь, это жарт. Вось. Ну, типу, не, яны там до паўмільярда яны перайшлі за паўмільярда гэтых. Ці за мільярд? Я уже, честно, не памятаю просто. Мне падаецца, што Павел Дуров черпае сваю моц з карыстачоў Телеграму. Ты бачу, як выглядае. Яшчэ 1 мільярд карыстачоў, яго один дадатковы кубік на прайсе. Як ведаеш, як у гэтага чорны мужик, які ўсё растлумачвае, як яго здымаўся ў Брус усемагутны. Бога там граў. Нік Фьюрі. Морган Фріман. Да, Морган Фріман быў вельмі цікавы жарт у паднёву паркі, тыпу, Морган Фріман, а навошта табе гэта? Таму што калі я кожны раз нешта растлумачваю, мне з'яўляецца адна дадатковая веснушка. Вось у Павла Дурова тое ж самае. Так, ну што, мы запісалі, мне здаецца, вельмі да халеры. Запорхаешся ты гэта монтировать? Другі тыдзень. Так. Подрад. Так, запар. Запар. Да. Спадзяюся, што на наступным будзе тое ж самае. Так. Але не абяцаю, бо лайк, шэр, Patreon, раем бабкам, дедам, котам, собакам, усім. Baldur's Gate 3 на беларускай 10 там у описании. Так. Все, давай. Чёмный лёс. Подписывайтесь на эти бороду, подписывайтесь на Гомзика. На Гомзика подписывайтесь на Вожика, подписывайтесь на маленького Зянона, на Визик, на Житё Малина, на Рудика, на Беларусь, ой, Беларусь головного, на чай з малиновым вареньем. На чай з малиновым вареньем обовязково подписывайте. На кого еще подписывайтесь? Подписывайтесь на Молотка, подписывайтесь на Богему, подписывайтесь на Лепуса. Кого колись забыли про бацьця? Просто я намагаюся ўсіх згадаць. Подписывайся на РГБ, подписывайтесь на кого яшчэ? Кто у нас яшчэ есть? На Камбэга. На Камбэга, ой, господи. І на кагачку кавярня, і заходзьце на Кінакіпу. Вось. На Білмуві таксама заходзьце. Так. Пачакай, гэта яшчэ не ўсе. Знижка.сайт. Так, на машинный переклад подписывайтесь, на Музманю подписывайтесь. Я просто свои подписки открыл. Так, Богема уже казал. Так само подписывайтесь, новый пришпильный канал вышел у... За келихом. Не. Слухай. На Сандру так само подписывайтесь. На жаль, больше нічога не пишу у Твиттер, але я на яе подписаны у Инстаграме. На жаль.
Вальнадумства. Да, дарэчы, падкаст вальнадумства гэта адзін з тых падкастаў, які мяне даволі моцна ўразіў у апошні момант, тому што хутчэй за ўсё гэта 100% не слухачы што за жыццё і там умоўнага вось нас тых часоў. Вось, але гэта максімальны працяг таго, што мы рабілі калісьці на што за жыццё. Ну так вось, на Орла подписывайтеся, на дзяду. Короче, калі вы даслухалі да сюда, вы малайчына, на Девбай подписывайтеся. Дзякуй за мову. На Витик. Короче, на Витик было, на Техновуку я пайшоў подписывайтеся. піць вадзічку, а На ты Комиксбай сканчивай. подписывайтеся. Потым стапані запіс. На Мова Хау подписывайтеся. На Агушка Кавярня была. Усяслав Пашкевич. Асабісты дзякуй Віталю Самсонову за сяброўкі сябры Тюб, за тое, што даў нам грошай на святло. На Міхася Іліна подписывайтеся таксама. Вось, слухайце Абсента, маму, Руді я называў. Калі не называў, на Руді подписывайтесь. Короче, ўсё, на ўсіх подписывайтеся. І на нас подписывайтеся. Не забывайце. Усё, да пабачэння. Всё.